Дзень добры, Волечка, дзень добры, шаноўныя слухачы. Да, вітаю, вітаю. Абазначайце нас у часе і прасторы. Так, у нас сёння 29 мая траўня, 7:03 па Менску, 6:03 па Варшаве. І мы пачынаем. Добра, пачынаем. Пра што сёння будзем гутарыць? Ну, мы пачынаем працягваць тэму нашу, да, асвета і як яна ўплывае і што ўплывае на асвету, да, як грамадства Угу. карыстаецца гэтай, скажем так, магчымасцю, і як асвета ў свой час уплывае на развіццё грамадства. Бок гэта ўзаемны такі працэс. Наша бясконцая тэма. Ну, так, пакуль што так. Мы ўзялі гэтую тэму, і яна пакуль што невычэрпная. Так? Мы паглыбляемся ўсё далей і далей. І што мы сёння чырпанём? Ну, мы у папярэдні раз мы абмяркоўвалі стан рэчаў, да? Мы ўзялі з вамі Варны, паглядзелі на гэтую традыцыйную індыйскую класіфікацыю, Угу. паглядзелі, як гэта выглядае у беларускай рэчаіснасці Угу. зараз. І сёння, можа быць, мы трошкі глыбей у наш гістарычны кантэкст і асвету можам пайсці ў гэты бок, альбо паглядзець з пункту гледжання варнаў, што адбываецца ў іншых краінах, уплывовых краінах, якія на сённяшні дзень уплываюць на, скажем так, Угу. рух Угу. чалавецтва ўвогуле. Так, вельмі цікава. Добра. Таму выбірайце. Угу. Міжнародны возьмем кантэкст, да, паглядзім на Ну, як мы... хто кіруючы, як фарміруецца, з якіх варнаў, напрыклад, да, кіруючы клас у розных уплывовых краінах. Угу. Ну, Альбо гістарычны кантэкст. Добра. Мы мінулы раз размаўлялі пра тое, дзе становішча вось гэтай варнай класу альбо плашчызны грамадства, звязанае з навукай, адукацыяй, асветай, духоўнасцю у нашай краіне. А можа паглядзім на прыкладах іншыя краіны сёння, Так, давайте. для параўнання. Давайте. Ну, і з чаго пачнём? Ну, давайте, можа быць, акрэслім увогуле, якія краіны мы маем на ўвазе. І пастараемся сёння часам нашай размовы ахапіць, да, закончыць гэтую пад-тэму, каб была такая цэласная. Добра. Ну, я прапаную тады вось зірнуць, які стан у Злучаных Штатах Амерыкі. Па-расійску слова штат, вось штат, оказывается, по-нашаму гэта стан. Вось, ну, кожны выбірае па-свойму, можна гаварыць Злучаныя Штаты, але штат, вот слово штат для нашага вуха і разумення нічога не дае. Але глядзіце, Злучаныя Станы, гэта ўжо пра нешта кажуць. Вось, так вось, ну, пакуль што гэта краіна стараецца кіраваць сусветнай эканомікай і палітыкай, наколькі ім удаецца. Конечно, не ўсё ўжо ўдаецца,
але па маіх прагнозах яшчэ гадоў 100-200 яна будзе вельмі ўплывовай. Ну, Можа, да, давайте, вибачайте, ласка, що мгм, перепиніла. Давайте окреслим спіс, да, усі мгм, країни, так, які так, ми так, так, так. пройдемося сьогодні. Я так Мгм. розумію, що ми почнемо з станів злучених. Ось, але давайте агулам, які Тады країни войдуць у наш спіс. ага. Безумоўна, гэта яны. А, ну, без Китая, конечно, куды. Мгм. Абсалютна нікуды. Тады б я ўзяў таксама на другім месцы Кітай, который рвецца ўперад, і ягоная роля можа павысіцца вельмі моцна ў наступныя 300 гадоў. Мгм. Вось. Далей я б узяў все-таки Россию. Так. Яна хоць займае там 2% у ВВП, але гэтыя ВВП 2% усе яна накіроўвае на тое, на свае амбіцыі палітычна імперскія. Для гэтага яна все-таки уплывае моцна у сусветным Ну, грамадстве. и свою и ядровой зброей, и своей ресурсной экономикой, и своей велизарной территорией, Так, так, и так. своими имперскими, конечно, амбициями и рухами. Так, тому покидаем я ее в Угу. списке. Я бы сказала так само Великобританию Британію, покину, так. Угу. покинула, что еще, какие? Можа агулам Европу? агулам Еўропу, таму Мгм. што яна такая становіцца вельмі рафіцыраванай, такой аднароднай масай еўрапейскі звяз, з-за таго, што пад Брусель павінны ўсе стандартызавацца. Вось. Ну, за Еўропу ўсю я не магу гаварыць, я магу толькі тэарэтычна так глядзець, але назіраць вось за гэтыя 4 гады, што Польшы саму, як гэта ў Польшы адбываецца, напрыклад, на рэальных прыкладах, дзе гэты стан брахманаў і асветнікаў. Добре. Тады б узяў все-таки Індыю, таму што Індыя яна таксама, як і Кітай, 1,5 мільярда насельніцтва і значна ў эканоміцы рвецца ўперад. Мгм. М, Як наконт Турції? Турція лічу, што таксама, таму што гэта хоць не глобальны, але вялікі рэгіянальны лідар, который выбудоўвае сваю геапалітыку, геастратэгію, і яна можа яна робіць велізарныя крокі наперад. Напрыклад, яна за апошнія там нейкіх 50 гадоў, ну, не 50, нават 30 гадоў, яна павялічыла сваё насельніцтва ў 2 разы. І з пункту гледжання країни, якая адлюстроўвае, можа быць, тэндэнцыі і амбіцыі мусульманскага свету. На мой погляд, трэба ў спіс уключыць краіну такога, ну, гэтай плыні. Можа быць, яна не такая, не Мгм. самая, як бы ярко агрэсіўная, да, таму што ёсць краіны, скажем так, меншыя, але з больш агрэсіўнай гэтай Мо- палітыкай, але мы не можам не ўключыць у наш спіс прадстаўніка Ірана таксама мусульманскага. можа. Давайте Іран, ну, тым больш, што ў сучасным сённяшнім кантэксце ён, Ён гучыць. да, без яго ніяк. Ну, я думаю, што вось гэты спіс і як бы гэта нам да, ўкласціся ў наш Ужо час. час. Так, так, Да, так. давайте паспрабуем. Давайте паспрабуем. Ну, пачнём тады са Злучаных Штатаў Амерыкі. Давайте. Мгм. Што мы бачым у Злучаных Штатах Амерыкі згодна вось з тымі такімі класіфікацыямі, которые мы намалявалі, абазначылі, хто такія брахманы, хто такія вайшью, хто такія кшатры, хто такія вайшью і шудры. І вось як мне здаецца, з гісторыі Злучаных Станаў Амерыкі, што гэта краіна заснавана першапачаткова, усе
можна сказаць, айцы-заснавальнікі незалежнай Амерыкі, яны былі брахманамі, яны былі мыслярамі, яны былі філосафамі, яны усе да аднаго, хто там падпісываў гэту канстытуцыю, яны маюць свае філасофскія эсэ, свае нататкі, пісалі вершы, пісалі там, заставілі апрача палітычнай такой дзядзіны яшчэ і значны такі мыслярскі унёсак у развіццё не толькі сваёй краіны, а цэлай, можна сказаць, заходняй цывілізацыі. Заснавана яна менавіта брахманамі, людзьмі навукі духоўнасці, але ўжо праз 100 гадоў пасля яе заснавання, можна сказаць, кіравацца яна стала крок за кроком вайшлями, банкирами, которые эту краіну робяць залежнай ад сваіх капіталаў. І як мы назіраем, што адбываецца ў амерыканскай палітыцы, астатнія, асабліва 100 гадоў астатніх, гэта менавіта уплыў нават не так, як говорят, амерыканскай ваеншчыны, а корпораций, банкаў, фінансаў. Ну, трэба яшчэ сказаць, што акрэсліць у часе, да, што у ліпені гэтага года Амерыканская рэспубліка будзе святкаваць сваё 250-годдзе. То бок мы вядзем размову пра вельмі маладую супольнасць. Так. Да, з пункту гледжання антрапалогіі, з пункту гледжання гісторыі. То бок гэта зусім маладая дзяржава. Так. І соцыум, да, у стане такога немаўляткі. І сапраўды пачыналася ўсё з прыгожых ідэяў. Гэта не азначае, што толькі, таму што у Амерыку беглі і каланісты, беглі людзі ад пераследу з еўрапейскіх краінаў. У асноўным, так, спачатку плынь ішла менавіта адтуль, што гэта была калонія Великабрытаніі, да, з самага пачатку. І такая была помесь вельмі грымучая. З аднаго боку, сапраўды, свабодалюбія і краіна, якая задумвалася як краіна свабоды, да, незалежнасці ад забабонаў розных, да, незалежнасці ад іерархіі, сфарміраванай у старой Еўропе. Да, то бок, калі мы паглядзім зараз, то гэта краіна, калі вы хочаце атрымаць грамадзянства, вы павінны адмовіцца ад сваіх, напрыклад, каралеўскіх статусаў. Толькі тады вы можаце быць грамадзянінам Амерыкі. Да? То бок гэта рэспубліка, гэта правы. Дарэчы, на Канстытуцыю Злучаных Штатаў Амерыкі, да, нашы суайчыннікі, як, напрыклад, Тадэуш Касцюшка, паўплываў вельмі моцна і у заваяванні незалежнасці гэтай краіны і ў фарміраванні яе дзяржаўнасці таксама. Вось, таму пачыналася ўсё прыгожа і добра. Пачыналася 250 гадоў таму. І што мы маем зараз? Так, і што мы маем зараз? Ну, глядзіце, вось для кожнага чалавека, напэўна, відавочна гэтай гісторыі, калі менавіта як толькі з'яўляецца нейкі такі, нават успомнім Кеннеді, які зрабіў пэўныя крокі, которые могли привести до
большага міру у свеце. Гэта было невыгадна транснацыянальным карпорацыям, которые жывуць за кошт зброі і ўзбраенняў. І што з ім здарылася? І мы ведаем только Кеннеді, але Кеннеді гэта быў не адзіны прэзідэнт. Не будзем цяпер засяроджвацца на тым, хто гэта былі астатнія, але калі нашыя уважлівыя слухачы загугляць, то яны знойдуць яшчэ шэраг прэзідэнтаў, якія паўтарылі лёс, нават, скажем так, лёс якіх паўтарыў Кеннеді. Ён быў не першым. У шэрагу змагання за незалежнасць Злучаных Штатаў Амерыкі зноў за незалежнасць, таму што большасць карпорацый яны таксама маюць карані з той самай з Брытаніі, з лонданскіх біржаў і банкаў. І гэтая незалежнасць, як яна была атрымана 250 гадоў назад, так яна цяпер і зноў паўтараецца. Дарэчы, цяпер цыкл такі планетарна-астралагічны, што менавіта наступаюць пачалася з гэтага году 20годка, ну амаль плюс-мінус там 20годка, калі Злучаныя Штаты Амерыкі зноў станы там Амерыкі зноў павінны пацвердзіць сваю незалежнасць. І магчыма тут вось у гэтай барацьбе такой ужо не ўзброенай нават, а можа і ўзброенай, хто яго ведае, але сучасны свет ён больш складаны, чым 250 гадоў назад. Цяпер многія краіны з'яўляюцца сапраўднымі рабамі, але пры гэтым знешне выглядае вельмі часта прыгожа. Ну так вось гэта вось залежнасць менавіта вялікай гэтай ідэі, вялікай краіны з вялікім патэнцыялам, як Злучаныя Штаты Амерыкі, ад менавіта вайшляў, ад іх капітала, ад іх цікавасцяў, менавіта фінансавых і матэрыяльных, тут відавочна для кожнага. Але ж хацеў пры гэтым адначасова сказаць, што добра, што ў гэтай краіне становішча саміх настаўнікаў, духоўнікоў, яно вельмі все-таки цудоўнае. Яно не такое ўплывовае на краіну і палітычнае развіццё, але, напрыклад, калі я меў стажыроўку у Іллінойсе, в штате Іллінойс, у Чикаго, Злучаных Штатах Амерыкі, я назіраў, што, напрыклад, прафесар амерыканскі альбо доктор навук амерыканскі, это не тое самае, што доктор альбо прафесар у Мінску ці ў Маскве, які ходзяць у пінжачках такіх з пацёртымі рукавамі, а там прафесар амерыканскага універсітэту, гэта чалавек, да якога запісваюцца на прыём, на кансультацыі там главы карпорацый, сенатары. Гэта зусім іншы ўзровень адносінаў да яго ў грамадстве, чым у нашым грамадстве постсавецкім. Вось. І таксама іншае становішча да чалавека з дыпломам універсітэцкім. Нагадаю, што, напрыклад, у тых універсітэтах, которых я наведаваў у Злучаных Штатах, самая танная адукацыя, яна была $50 000 у год. Самая танная. Это універсітэт, здаецца, быў, можа, Морріс называўся ў Чикаго. Вось. А самая дарагая, которую мы наведавалі, гэта $600 000 у год. І канешне, іхні універсітэт непараўнальны з нашымі універсітэтамі. Напрыклад, тады у групе нашай стажыроўкі быў прарэктар Бэгуіра, а Бэгуір, я лічу, у Беларусі самым-самым цудоўным універсітэтам, запатрабавальным і такім вельмі моцным. І вось я задаў пытанне, кажу, скажыце, калі ласка, а вось як вы так аб'ектыўна адносіцеся ў параўнанні да амерыканскіх універсітэтаў, коледжаў, бізнес-школаў, дзе б было б месца нашага Бэгуіра? Гэты чалавек, яна так паглядзела на мяне дзіўна, гавара: Андрей, хочу цябе разачараваць.
Але калі б нашаму БУІРу патрэбна было праходзіць сертыфікацыю ў Злучаных Штатах Амерыкі, Станах Амерыкі, то нам было б вельмі цяжка атрымаць прайсці гэтую сертыфікацыю нават на ўзровень коледжу першага ўзроўню, нават універсітэту. А там коледжы некалькі ўзроўняў, двухгадовыя, чатырохгадовыя, і там ёсць коледжы, которые, ну, напрыклад, чатырохгадовы коледж можа быць узровень яго інтэлектуальны і ўплывовы большы, чым універсітэта. Так вось яна мне сказала, што наш БГУІР, яму вельмі цяжка было б атрымаць нават ступень коледжа першага ўзроўню, як нешта накшталт беларускай навучэльні, калі так пераносіць. Там, дзе проста выхоўваюць тэхнічны персанал, там якіх-небудзь нават не інжынероў, а майстроў для Матаролы, для карпарацый такіх ужо тэхнічных. Вось. Ну, І было б цікаво ведаць пра крытэрыі, што важна. Крытэрыяў там вельмі шмат, але самае галоўнае, што я проста пачуў, як говорится, спінным мозгам, калі быў у гэтых універсітэтах, а мы гэта былі універсітэты Злучаных Штатаў, менавіта Ілінойса, Чикага. Мы тут былі только ў Чикага. І ў Чикага ёсць адна універсітэцкая міля. У цэнтры горада ёсць адна квадратная міля, дзе знаходзіцца некалькі дзесяткаў універсітэтаў. Гэта не гаворыцца пра тое, што вось яны там налеплены і больш нічога няма ў гэтай мілі. Гэта небаскробы, і там, напрыклад, адзін універсітэт можа займаць там 20 паверхаў аднаго небаскроба, другі там у суседнім небаскробе там 30 паверхаў і гэтак далей. Але вось гэтыя універсітэты, кожны з іх, у кожным з гэтых універсітэтаў ёсць інстытут развіцця. І паміж імі такая канкурэнцыя велізарная. Паміж гэтымі універсітэтамі канкурэнцыя за студэнтаў большая, чым канкурэнцыя на міжнародным рынку паміж карпарацыямі. Таму што за кожнага студэнта, за ягоныя грошы гэтыя універсітэты змагаюцца усімі мажлівымі спосабамі і прадстаўляюць сваім студэнтам усе мажлівыя, самыя перадавыя інструменты і метады для таго, каб ён пасля выхаду з гэтага універсітэта быў найлепшым. І вось гэты кошт, который я абазначыў, бо ёсць кошт там самы танны $50 000 у год, а самы дарагі, як я гаварыў, $600 000 у год. І здаецца, ну, дзе ж, напрыклад, у вас ёсць дзеці, і вы просты чалавек, але амерыканская сістэма пабудаваная так, што калі вы чалавек таленавіты, у вас альбо вы самі можаце быць звычайным чалавекам, але у вас дзіцё вельмі таленавітае, але, на жаль, у вас няма там $500 000, каб у нейкую з школ ці факультэтаў Гарварда паступіць. Вы можаце, дзіцё вашае можа праходзіць экзамены, тэсты ва ўсе універсітэты самыя прэстыжныя. І калі яно трапляе, праходзіць па балах, нават у самую дарагую бізнес-школу ці там у самы прэстыжны факультэт, там IT і так далей, который вельмі дарагі, то галоўнае трапіць. Потым гэта дзіцё ідзе ў спецыяльную агенцыю амерыканскую, дзе атрымлівае беспрацэнтны крэдыт на навучанне. Альбо стыпендыю. Стыпендыю, альбо беспрацэнтны дзяржавы крэдыт, который стыпендыю, можна і стыпендыю нават атрымаць, а можна, ну, яшчэ ёсць гранты ад карпарацый, многіх ад фондаў. Я гэта пра тое, што вось у іншых краінах гэта малаверагодна, у многіх неверагодна нават, а там вось так. І далей што? І мне часта гавораць, ну, ты слухай, гэты хлопчык ці дзяўчынка $500 000, напрыклад, у год, памножыць на 5-6 гадоў, гэта $2,5 мільёны. І калі ж ён адпрацуе гэты грошы? А справа ў тым, што амерыканская сістэма адукацыі пабудавана так, што вось гэты кошт за навучанне, ён не з галавы ўзяты, ён прапарцыянальны той зарплаце, которую будзе атрымліваць чалавек адразу пасля
заканчання гэтага універсітэта ці бізнес-школы ці тэхнічнага цэнтра і так далей. Вось. І так усё прыдумана, што, напрыклад, за там кожнага яшчэ студэнт толькі вучыцца, а на яго ўжо ёсць дзесяткі заявак з карпорацый, з розных вельмі ўплывовых карпорацый на працу. І гэтыя грошы ён за першыя гады сваёй працы верне дзяржаве. Калі б узяў беспрацэнтны крэдыт. Я ўжо маўчу пра стыпендыі, гранты ад фондаў карпорацый і так далей. Вось. Таму, хоць у Амерыцы ўплыў у большай частцы менавіта палітычны ўплыў вайш'яў, банкаў, фінансаў, растаўшчыкоў, але статус і вось гэта атмасфера для навукі, атмасфера для адукацыі, лічу, што яна вельмі цудоўная. Мала таго, гэта мы гаворым цяпер пра асвету. А калі мы гаворым пра духоўную свету, то там, ну, усе лічаць, што Амерыка яна такая бездухоўная, але, напрыклад, самыя вялікія коркі на дарогах, пробкі там па-расійскаму, яны ў нядзелю, калі людзі едуць да цэрквы. Самыя вялікія коркі на дарогах ва ўсіх гарадах. На кожным кроку цэрквы, сотняў канфесій. Вам не падабаецца канфесіі, ніякай не выбралі сабе, можаце сваю адчыніць. Мало таго, не будзеце падаткаў нейкіх плаціць. Абсалютная вольнасць вераспавядання. Хочаце у Бога, хочаце у каго хочаце, але вось воля і свабода духоўнага пошуку, духоўнай самарэалізацыі, тысячы сектаў, сотні канфесій, калі ласка. І вось гэта таксама, ну, лічу, што добра. Ну, вось у мяне ўсё, Олечка. Я тады трошки дадам, што сапраўды вайш'і гэта занялі і уяўляюць сабе кіруючы клас. Пры гэтым кожны амерыканскі прэзідэнт мае свайго духоўнага дарадцу. Дарэчы, у Беларусь колькі на пазамінулым тыдні прыязджаў духоўны дарадца сённяшняга прэзідэнта Злучаных Штатаў. Дык вось, духоўны дарадца, пасада такая в Белым доме, якую займаюць такія, і прычым не адзін, да, ёсць адна такая асоба, якая асноўная, але ёсць не ён адзіны, так? Далей, што важна адзначыць, што акрамя такой агульнай у цэлым, ну, ёсць схільнасць грамадства да духоўнасці, вельмі рознакаляровай, рознапланавай, і што таксама важна падкрэсліць, гэта што у людзей ёсць схільнасць да дабрачыннасці. Пачынаючы ад фондаў рознага плану, да, гэта такая рыса амерыканцаў, амерыканскага грамадства і амерыканскай дзяржавы, але таксама на такім міжасабовым узроўні, што вось тыя самыя вайш'і, яны рэгулярна збіраюцца на нейкія дабрачынныя івенты, выпісваюць чэкі і падтрымліваюць, ну, розныя накірункі, якія лічаць важнымі. Што тычыцца асветы і адукацыі, гэта не толькі ў сэнсе дабрачыннасці і важнасці асветы для грамадства, але тыя ж самыя вайш'і разумеюць, што яны 100% залежаць ад вось гэтага навукова-тэхнічнага прагрэсу. І трэба сказаць, што на сённяшні дзень гэта асноўная краіна, якая канцэнтруе ў сваіх руках такія найбольш перадавыя тэхналогіі на сённяшні дзень.
І гэта будуецца менавіта на вось гэтым адукацыйным фундаменце. Там адбываецца у гэтай краіне, да, асноўныя распрацоўкі. Навука рухаецца там. Больш таго, падчас Другой сусветнай вайны усе перадавыя умы беглі менавіта туды. І там яны заснавалі свае лабараторыі, універсітэты. І, скажем так, інтэлектуальны патэнцыял Еўропы пачаў тады сцікацца актыўна ў гэтую краіну, і зараз гэты працэс працягваецца. Больш таго, гэта краіна прываблівае з усіх краінаў свету прываблівае найбольш актыўную, развітую інтэлектуальна моладзь. І не толькі моладзь, а ўвогуле ўсіх людзей, Так. которые ёсць, мала хто ведае пра такую працэдуру, як грін-карт. Ну, грін-карт, ён ёсць для ўсіх, калі як латарэя. Хоць латарэя, але па маім назіранням гэта не вельмі латарэя, таму што вось найчасцей выигрываюць, па маіх назіраннях сярод моих сяброў, это прадпрымальнікі, бізнесоўцы альбо члены іх сем'яў. Вось, найчасцей выигрываюць. Это не гаворыць пра тое, што толькі яны гуляюць, таму што гуляюць і настаўнікі, і там іншыя людзі. Але яшчэ, акрамя такой латарэі грін-карт для ўсіх, ёсць яшчэ галіновыя латарэі для навукоўцаў. Калі ты навуковец, то ты можаш альбо знакамітых асобаў, пісьменнікаў і гэтак далей. Як бы, можна сказаць, зялёныя дзверы для інтэлектуальнай і творчай і культурнай эліты свету, адчыненыя на амерыканскае грамадзянства. Так, то бок гэта гэта такая фактычна афіцыйная палітыка гэтай дзяржавы, да, збіраць у сябе лепшыя умы. І купляць таксама. Не толькі збіраць, а яшчэ і купляць. І яны гатовыя вось гэтыя стыпендыі прапаноўваць, і каб вось гэты патэнцыял свой толькі ўзмацняць. Да, і гэта такая індустрыя цэлая. Да, амерыканскія універсітэты, гэта амерыканскія, там, брытанскія, да, гэта брэнд. Гэта брэнд. Амерыканская адукацыя, гэта, на сённяшні дзень гэта такі знак якасці. Да. І што яшчэ трэба адзначыць, гэта тое, што на сённяшні дзень навука і тэхналогіі, да, я ўжо казала, што найбольш буйныя, уплывовыя, навуковыя журналы гэта амерыканскія. Навука сённяшні дзень, чаму мы нават у нашых універсітэтах, калі вы хочаце патрапіць у аспірантуру, вам трэба здаваць ангельскую мову, таму што усе напрацоўкі, да, апошняе слова ў навуцы, яно будзе хутчэй за ўсё па-ангельску напісана. Метадаследаванні буйныя праводзяцца менавіта там. А што такое метадаследаванні? Это калі акумулюецца шмат навуковых працаў на пэўную тэму, да, і праводзіцца на іх базе аналіз, то бок аналіз аналізу. Да, то бок гэта ўзровень навуковасці гэтых прац вельмі, вельмі высокі. І гэта таксама зараз у Амерыцы. Інфармацыйныя тэхналогіі, сіліконавая даліна, гэта Амерыка. То бок збіраецца дадзеныя з усяго свету, збіраецца, акумулюецца, аналізуецца. Вось, то бок гэта высокатэхналагічная дзяржава, якая акумулюе адукацыйны патэнцыял,
з усяго свету. І што яшчэ цікава, гэта не проста яны збіраюць у сябе адукаваных людзей, а каб патрапіць ва ўніверсітэт, вельмі важна, што сабой чалавек уяўляе як асоба. Якасці. Так. Недастаткова проста добрыя веды мець. Што ты за чалавек? Ці ёсць у цябе лідарскі патэнцыял? Фактычна яны збіраюць пасіянарыяў з усяго свету. І гэта таксама вельмі, вельмі важна, што яны разумеюць, што поспех дзяржавы і дабрабыт гэта людзі. Галоўны капітал гэта людзі. І яны туды у гэтую тэму вельмі актыўна інвестуюць. Яны яе разумеюць, і яны інвестуюць. Калі вось возьмем там нашу дзяржаву, да, суседнюю Расію, да, на працягу апошніх там 100 гадоў, да, краіна выштурхівала за свае межы сваю інтэлектуальную там эліту, то дзе яна асядала? Еўропа, а з Еўропы беглі, да, падчас Другой сусветнай, то дзе яна збіралася? Яна збіралася і збіраецца зараз у Злучаных Штатах Амерыкі. Але пры гэтым, што трэба адзначыць, што куды накіроўваецца гэты патэнцыял? Вось мы з вами сказалі, што пачыналася ўсё вельмі прыгожа, як, дарэчы, многія сацыяльныя праекты. Але пачыналася пры гэтым на фоне знішчэння мясцовых жыхароў з багатай гісторыяй, культурай. Да, вынішчаліся індзейскія племёны. Цэлая цывілізацыя. Так, так. Іх ну, проста з твару зямлі, пад нуль. Да, мы назіраем генацыд гэтых народаў. Вось на гэтым фоне будуецца амерыканская мара. На знішчэнне, вынішчэнне поўнасцю вось гэтых народаў. І зараз вось гэты патэнцыял, які гэта грамадства акумулюе ў сябе, кіруючы клас, скіроўвае на імперыялістычную палітыку ў адносінах да іншых краін. Ім недастаткова таго, што яны захапілі і вынішчылі ўсё на сваёй тэрыторыі, да, падпарадкавалі сабе большую частку кантыненту, а зараз, да, з прыходам сённяшняга прэзідэнта, да, Трампа, яны пасягалі там і на Канаду, і на Грэнландзію. Зараз ведуць вайну, распачалі здзейснілі напад на Іран. То бок агрэсіўная палітыка. І зараз падчас правлення Трампа яны проста нават скінулі маскі. Да, гэта актыўная агрэсіўная імперская палітыка па захопу чужых рэсурсаў. Калі раней яны яшчэ гэта было неяк прыхавана, яны гэта ўсё спрабавалі праз Арганізацыю Аб'яднаных Нацый, праз распаўсюджанне, да, дэмакратыі і гэтак далей. Але мы назіраем, калі прааналізаваць, то дэмакратыя цікавіць Штаты толькі ў краінах багатых на ресурсы. Вось. Ва ўсіх іншых выпадках дэмакратыя не такая ўжо важная. Да, падпарадкаванне Венесуэлы мы таксама назіраем. Вельмі параю нашим слухачам пачытаць кнігу, якая называецца па-расійскую, яна ёсць па-расійскую, «Исповедь экономического убийцы». Аўтар не памятаю, хто напісаў, але, можа, до конца нашего сеанса припомню. Вельмі цікавая кніжка, хоць ён... Тут яшчэ парадокс. Кніжка амерыканца, грамадзяніна Амерыкі,
пра тое, што твораць Злучаныя Штаты Амерыкі у міжнародным асяроддзі, як уплывае на розныя краіны, на розныя дэмакратыі, так называемыя дэмакратыі, але трэба ж прыпомніць, што гэта кніжка выдадзеная, напісана амерыканцам, выдадзеная у Амерыцы. І вось гэта вось такі парадокс, што, здаецца, з'явіўся б такі дзеяч у Расіі альбо там Кітаі, который б выкрыў усю унутраную сутнасць сваёй дзяржавы. Ну, яго б там знішчылі, яго б там у салянай кіслаце прастварылі. А тут, ну, напісаў кніжку, і не адну нават, паказаў усю паднаготную палітыкі, раскрыў усе шкілеты, дастаў косці з шафкаў. І, ну, жыве сабе, працвітае, атрымлівае ганарары ад гэтых кніжак і так далей. Конечно, все, што вы кажаце, я таксама абсалютна згодны, толькі, ведаеце, у мяне троху за апошнія гады з'явілася больш такое цынічнае мышленне. І вось гэта, калі вы кажаце там пра агрэсіўную палітыку, я памятаю сябе з дзяцінства, калі ідзе па савецкай тэлевізіі такая праграма «Міжнародная панарама», і там пра Амерыку, якія яны агрэсіўныя, там паказваюць, што яны робяць у Панаме, Нікарагуа, Сальвадоры і так далей, што яны амерыканская ваеншчына ў Ізраілі. Ну, гэта ж, прабачце, гэта ж было 40 гадоў назад, нават больш, што я помню. І у газетах кругом там карыкатуры на амерыканскую ваеншчыну і так далей. Але згодзіцеся ўсе, што Амерыка гэта вялікая імперія. А кожная імперія, яна існуе, пакуль яна агрэсіўная, пакуль яна рашаецца. Як яна перастае быць агрэсіўнай, не рашаецца, і яна знікае. Гэта сутнасць імперій. Гэта датычыцца кожнай імперіі, которая існавала і яшчэ будзе існаваць. Ну, то бок вы лічыце, што гэта адзіны прынцып развіцця? Калі імперія, для імперіі так, для імперіі так. Так, а чаму выбіраць гэты шлях імперскі? Чаму развівацца экстэнсіўна, а не інтэнсіўна? Чаму развівацца падчас захаплення чужога? Але вось гэта ўжо другое пытанне. Гэта ўжо пытанне больш глыбокае, ну, вельмі правільнае, больш глыбокае. І, ну, па-першае, пытанне, навошта быць імперіяй? Навошта быць імперіяй? Першае. Па-другое, калі нават краіна вялікая, навошта вось на чужое, чаму не на сваё? І тут, ну, таму што экстэнсіўны шлях, ён заўсёды лягчэйшы. Ён лягчэйшы. Інтэнсіўнае развіццё патрабуе ўключэння больш мазгоў. Амерыка адначасова не можна сказаць, што развіваецца выключна экстэнсіўна. Вось глядзіце, экстэнсіўнае развіццё — гэта прыклад, самы класічны прыклад экстэнсіўнага развіцця — гэта, напрыклад, расійская імперія. Вось гэта абсалютны экстэнсіў, толькі пашырэнне, толькі захоп і нічога ўнутры не развіваць. Амерыка адначасова і інтэнсіўнае развіццё вядзе, але пры гэтым вось гэтым колам, которые уплываюць на развіццё палітычнае, колам фінансавым, которые уплываюць на палітычныя колы і шасцяронкі, вельмі патрэбна больш. І лічу, што прычына гэтага заложана ў мадэлі эканамічнай сучаснай цывілізацыі заходняй, которая створана астатнія, колькі там, 300 гадоў прыкладна, 300-350 гадоў. Рост, як толькі з'явіліся акцыі, акцыянерны капітал, тады акцыянерам патрэбна што? Рост дывідэндаў, рост акцый, а гэта вельмі цяжка рабіць менавіта інтэнсіўна. Вось, напрыклад, у сучасным свеце Японія. У Японіі таксама ёсць капіталізм, але японскі капіталізм, вось
там няма такого паняцця, як рост дывідэндаў і акцый. Там, ось менавіта ў Японіі інтэнсіўнае развіццё, яны не пашыраюць сваю тэрыторыю. Цяпер не пашыраюць, але 100 гадоў назад яны цудоўна яе пашыралі, пакуль ім, як гаворыцца, добра па зубах не далі. Германія таксама вельмі інтэнсіўнае развіццё. І цяпер яны не пашыраюць сваю тэрыторыю, не пашыраюць так бачна, але тайна, калі так паглядзець, то яны без вайны атрымліваюць пад уладу амаль што ўсю Еўропу. Вось. Але у гэтых краінах Японіі, Германіі вельмі інтэнсіўнае развіццё. І ў Злучаных Штатах таксама. І калі вы расказвалі гэты цудоўныя рэчы пра тое, як амерыканцы да сябе пераманіваюць, прывабліваюць людзей, купляюць людзей, фонды, гранты і так далей, умовы, которые там ствараюцца, менавіта з мазгамі, людзей з мазгамі, людзей з талентамі. Вось. А яшчэ вельмі вялікая ўплывовая частка гэта так называемыя фабрыкі думкі. Фабрыкі думкі, самая вялікая з іх это амерыканская карпорацыя Rand, дзе праводзяцца закрытыя тайныя даследаванні. Вось амерыканскія універсітэты валодаюць сваімі навуковымі цэнтрамі. Амерыканскія універсітэты гэта сапраўды вось навуковыя цэнтры, не толькі кузніцы кадраў, але яшчэ і кузніцы навукі. А яшчэ ёсць цэлыя карпорацыі, которые занимаются выключна навуковымі даследаваннямі. І ў гэтай карпорацыі Rand у іх структур мы калісьці паразмаўляем асобна пра Rand, бо гэта вельмі, это, скажем так, гэта корпорация, которая распрацоўвае ўсё. Вось ёй плацяць за распрацоўку стратэгій тэхнічнага развіцця, за вынаходніцтва новых ресурсаў. Яны ўжо даўно валодаюць усімі тэхналогіямі, которые могуць замяніць, напрыклад, нафту, і аўтамабілі могуць ездзіць так, як Нікола Тэсла ездзіў па Нью-Йорку. Нейкія з ягонага самахода два правады тырчэлі, вось, і чарпалі энергію ў прасторы. Вось. І гэтыя ўсе тэхналогіі у Rand ужо даўно ёсць. Толькі пралічана, што гэта цяпер на сучасным узроўні невыгадна выкарыстоўваць, выгадней там для корпорацыяў паліць нафту і брудзіць прыроду і знішчаць яе. Вось, у мяне пакуль што ўсё. Але пра Rand мы асабліва яшчэ, пра Rand і падобныя ім корпорацыі, прадукт которых выключна веды і даследаванні, мы пагутарым наступным разам. Я б яшчэ хацела сказаць, што вось якраз тое, што мы з вами аналізавалі з пункту гледжання варнаў, да, і духоўнага складніку, на мой погляд, менавіта гэта дыктуе на сённяшні дзень, вось мае такія праявы, да, што менавіта вайші у сваёй такой, як это сказаць, неабмежаванай, расійска неабузданай, да, жаждзе нажывы, да, бясконцай, яны дыктуюць гэтую палітыку больш, прычым вось такога матэрыяльнага такога кшталту. Тут ужо не назіраецца ніякай духоўнасці, яны ўжо не прыкрываецца тым, што вось мы несем свабоду, да, мы несем нешта светлае, нешта такое правільнае для чалавецтва, для грамадства. Гэта такі непрыкрытыя адкравенныя захоп матэрыяльных сродкаў, які належаць іншым. І трэба сказаць, што адзін з накірункаў, да, як працуе палітычнае жыццё Амерыкі, да, мы ведаем, што двухпартыйная сістэма, якая
вядзе барацьбу ўнутры краіны паміж сабой, кланавую барацьбу. І гэта лабісцкая палітыка, то бок людзі, якіх выбіраюць, сенатары, прэзідэнты, яны прадстаўляюць інтарэсы пэўных класаў вайшаў, да, пэўных структур. І у тым ліку ваенна-прамысловага комплексу. Да. Дарэчы, гэты тэрмін упершыню прагучаў з вуснаў прэзідэнта Дуайта Эйзенхауэра ў 61 годзе, які якраз і сказаў, што у сваёй развітальнай прамове, што пагражае дэмакратыі у Амерыцы? Ваенна-прамысловы комплекс пагражае дэмакратыі Амерыкі і на сённяшні дзень увогуле усяму чалавецтву. То бок гэтыя людзі, якія не могуць абмежаваць свае апетыты, і гэта машына, які ўвесь час хоча кушаць. І калі яны, каб яны жылі і працавалі, іх тавары павінны прадавацца. А каб яны прадаваліся, у свеце ўвесь час павінна ісці вайна. І калі яе няма, яе трэба стварыць. Толькі тады яны жывуць. І калі мы запытваемся, чаму у Афрыцы не спыняюцца войны, чаму заканчваецца ў свеце адна вайна, пачынаецца другая. І гэта адказ на гэтае пытанне на сённяшні дзень палягае вось там. І калі мы пачнём аналізаваць любую вайну, которая астатнія 100 гадоў вядзецца, хто ў выніку атрымаў ад гэтага карысць, то ўсё прывядзе на Манхэттен. Усе нітачкі прывядуць, што заўсёды карысцатрымальнік застаецца Амерыка. Так. І вось да чаго, то бок, цяпер вяртаючыся да нашага асноўнага пытання, да, вось варны, духоўнасць, дзе духоўнасць у гэта, у якім месцы духоўнасць гэтага грамадства, да, як супольнасці у цэлым. Да, што вось вайшы, якія, мы не можам сказаць, што брахманы, да, маюць нейкую важную, настолькі важную ролю ў грамадстве, што ўплываюць на яго развіццё. Да, яны важныя, пэўную ролю, да, адыгрываюць, што мы не можам сказаць, што яны ў заняпадзе там, але наколькі яны ўплываюць на грамадства, якое на сённяшні дзень гуляе такую важную ролю для чалавецтва, да, у руках якой сканцэнтраваны такая магутная ваенная сіла, да, і небяспека ў тым ліку. Прэзідэнт Трамп, калі ішоў да ўлады, ён абяцаў спыніць усе войны. Ён ішоў, каб асушыць так званае Вашынгтонскае балота. Людзі звязвалі з яго асобай надзеі на лепшую будучыню для Амерыкі і для свету. Ён ішоў з абяцаннем «Make America Great Again» у лепшым сэнсе. Зрабіць Амерыку вялікай зноў. А на справе што адбываецца? Украінская вайна не тое, што не спынена, яна вельмі актыўнай фазе. Пачалася вайна з Іранам, на якую не рашаліся ніводны прэзідэнт да яго, ведаючы, во што гэта можа выліцца. Поўнае падпарадкаванне Венесуэлы,
Вось, то бок на проста поўнае ну, ігнараванне міжнародных законаў, ну, ўсё ідзе, ну, атрымала зусім непраглядны від. То бок у заняпадзе не толькі дэмакратыі ўнутры самой Амерыкі, але і для ўсяго свету вельмі цяжкія наступствы. Да, уся Амерыка, ну, па-першае, паставіла на калені Еўропу со сваімі выплатамі, да, выплаты ў НАТО павышаны да 5% з ВВП кожнай краіны. На 700 мільярдаў павінны Еўропа набываць у военно-прамысловага комплекса ЗША зброю. На сколькі там 700-800 мільярдаў набыць зброю для Украіны і ўвогуле фінансаваць, да, вайну ва ўкраіне за ўласны кошт. Тарыфныя меры жудасныя на Еўропу. То бок Еўропе Амерыка показала сваё месца. Ну, ведаеце, з аднаго боку гэта вось калі быць такім ліберальна-дэмакратычна вельмі прасветленым гуманітарыем, то гэта вялікі шок. Гэта вялікі шок. Вось калі на вачах мець гэтыя шоры такія, што вось гэта, а павінна быць вось па-іншаму. Ну, я заўсёды кажу так, што тое, што мы маем, гэта, слава Богу, найлепшы варыянт з таго, што магло яшчэ быць. Вось. Я не з'яўляюся тут адвакатам Злучаных Штатаў Амерыкі, але проста хачу нашым слухачам нават не паказаць, а падштурхнуць да больш рэчаіснага бачання, да бачання без вось гэтых прыўкрас, которые цяпер Трамп просто пазрываў гэтыя ўсе маскі і паназываў словы сваімі імёнамі. Без вось гэтага, як раней, нават 30 гадоў назад, трэба было прыгожыя словы аформіць усё ў нейкія лозунгі прыгожыя для таго, каб нейкую рэвалюцыю ў нейкай краіне стварыць ці захапіць нешта. Ну, цяпер усё сваімі імінамі. Канада наша, аддавайце Канаду. Гренландия наша, отдавайте Гренландию. Европа, а что вы хотели? Мы вас будем боронить, вы ничем не занимаетесь, вы там разводите свою невядома якую политику, вы толькі сидите и молитесь на некие выдуманные идолы, мы будем вас боронить. Нет, ну, люди, давайте кожны думать про сябе, як это ў прыродзе. Ведаеце, ёсць такое паняцце як натурфіласофія, і мы ось, каб зразумець жыццё, можам назіраць за жыццём прыроды, як у лесе. Но, конечно, мы не звяры, мы людзі, мы асобы духоўныя, з душой і так далей. Але вось менавіта гэта інстытуцыя імперыі, яны захоўваюць сябе і паводзяць сябе заўсёды выключна як драпежнікі, толькі астатнія 100-200 гадоў яны захоплівалі іншыя тэрыторыі пад выглядам, хто вызваляе, хто нясе дэмакратыю, хто нясе прасвятленне, прасвяшчэнне і так далей. Ну і гэта было яшчэ брыдчэй, чым цяпер. Я лічу так. Ну, калі вы лічыце дасягненнем тое, што гэта больш проста не прыкрываецца, то я б сказала, што вельмі сумнеўнае з пункту гледжання эвалюцыйнага развіцця, да, і калі мы вярнуліся фактычна да закона джунглі, а чым тады мы адрозніваемся? Нават жывёлы забіваюць толькі дзеля выжывання, а не дзеля захопу іншых, проста забіць, каб сабе там нешта урваць. Я думаю, што мы ніколі не мы. Справа ў тым, што свет вельмі многаўзроўневы і складанейшы, чым вось гэта нам
показали, что мы выросли у краінах, дзе ідэалогія малявала нашыя краіны як нешта такое. Вось мы цудоўныя, Савецкі Саюз такі цудоўны, такі ён усіх толькі абараняе, усім толькі дапамагае, а Амерыка злая. Але ў той момант Савецкі Саюз правёў 50 войнаў, таксама захопніцкіх, там вар'яцкіх зусім. Вось. Але мы раслі ўсе і нам гаварылі, вось наша дзяржава, яна самая... І мы прызвычаіліся да таго, што дзяржава ў ідэале павінна быць вось такой нейкай, такой цудоўнай, толькі дапамагаць, толькі... А яна заўсёды была, успомніце усю гісторыю, калі-небудзь не было войнаў, ніколі не было. Мы ж кажам пра развіццё, мы ж кажам пра духоўнасць тут, так? А атрымліваецца, што вось вядучая краіна з такімі тэхналогіямі, з такім патэнцыялам, ну, навуковым, тэхналагічным, куды яна скіроўвае увесь гэты патэнцыял, на што? Пра гэта размова. Я з вами згодны, але пры гэтым хачу данесці наступнае. Вось мы абазначылі праблемы, я згодны, што яны існуюць. Але вось духоўная іерархія свету працуе над тым, каб жыццё на зямлі не знікла, каб развіццё ішло, каб з'яўляліся новыя думкі, каб з'яўляліся новыя больш прагрэсіўныя філасофіі і метады арганізацыі грамадства. Ідзе над гэтым праца, і другая справа, што як яна ідзе, ідзе як Бог дазваляе. І не толькі Бог, таму што у кожнага чалавека ёсць свая карма, у кожнай краіны ёсць свая карма, у кожнага народа свая карма ёсць. І Злучаныя Штаты, яны, ну вось, пры ўсім сваім патэнцыяле, каб не было вось гэтых намаганняў сіл свету і духоўнай іерархіі, то маглі б, прабачце, можна знішчыць гэта ўсё. Таму што ядзернага патэнцыялу і ваеннага патэнцыялу Амерыкі, хапае на ўсё. Вось. Але, вось, абмежаваліся там Іранам. Гэта дрэнна для Ірана, але з другога боку, гэта павадуе нейкія працэсы. Таксама, як вам сказаць, на адной з духоўных канферэнцыяў, гэта была канферэнцыя цаліцеляў, там было некалькі тысяч цаліцеляў з усяго свету, і пачалася гутарка, дыскусія пра вайну другую сусветную. Так, мільёны, дзесяткі мільёнаў загінуўшых. Але менавіта, калі выйсці на другі ўзровень, паглядзець, як гэта вайна паўплывала пазней увогуле на развіццё і думкі, і духоўнага ліку, то яна была патрэбная для таго, каб знесці шмат чаго старога. Таму што гэта старое, яно так было укараніўшыся, так прычапіўшыся. Тая ж сама рэвалюцыя у Расіі, жудасная з'ява. Але яна таксама была неабходна сусвету для таго, каб, можна сказаць, хірургічную аперацыю правесці па знішчэнню гэтага старога гнілля, которое Расійскую імперію... А на гэтай глебе вырасла яшчэ больш жудасная пачвара. Глядзіце, тут, канешне, гэта спрэчнае пытанне, да, можна з рознага боку на гэта глядзець, што такое карма. Карма — гэта тое, што мы ствараем сёння. І Бог даў чалавеку права выбару, магчымасць штосьці выбіраць. Да, ад нас таксама шмат чаго залежыць. І як кажа адна з пагаворак, што у Бога няма іншых рук, акрамя чалавечых. Так. Да, мы праз сябе, і ад нашага ўзроўню развіцця залежыць якасць нашых рашэнняў. Так. Вось. І мы глядзім на гэтыя працэсы менавіта з гэтага пункту гледжання.
што куды мы чаму пра асвету размаўляем? Таму што асвета забяспечвае будучыню, да. Лепшую карму забяспечвае. Куды рухаецца, да, думка сённяшняя, да, там мы апынімся у матэрыяльным свеце заўтра. Да, чым кіруецца, з якога ўзроўню ідзе вось гэта, да, амбіцыі нацыянальных супольнасцяў, да, уплывовых на сённяшні дзень, вось там туды рухаецца ўсё чалавецтва. І з гэтага пункту гледжання тое, што мы назіраем, куды рухаецца такая буйная уплывовая дзяржава, на сённяшні дзень зусім не... І гэта не азначае, што да, Трампа Амерыка рухалася кудысьці да большага нейкага прасвятлення, скажем так, сябе і іншых. Таму што, на мой погляд, вось гэта сіла, якая табе даецца, важна, куды ты яе скіроўваеш. Сіла, моц, гэта патэнцыял інтэлектуальны. Што ты з ім робіш? Каб проста набіць уласныя кішэні? І гэта ўсё? Вось мяне здзіўляе, што быццам бы чалавецтва ўжо вырашыла свае збольшага. Мы не змагаемся за сваё існаванне, да, з дзікай прыродай, там, мы ўжо есть што есці, да, дзе жыць, мы ўжо у збольшага ў парадку. Нам не пагражае нічога акрамя саміх сябе. На сённяшні дзень галоўная пагроза чалавецтва — гэта само чалавецтва. І тое, куды яны рухаюцца. Дакладна, так, дакладна, менавіта дакладна. І вось тое, што на сённяшні дзень дагэтуль, да, вось мы ўжо не змагаемся, мы там па пірамідзе Маслова, мы ўжо недзе там падняліся. Большасць насельніцтва цяпер змагаецца не для таго, каб знайсці яду, а для таго, каб пахудзець. Вось так, да. Колькі трэба з'есці, каб пахудзець. Пры тым, што дагэтуль столькі людзей змагаецца за выжыванне. І вось гэта выклікае заклапочанасць, што мы быццам бы падняліся, мы не змагаемся за выжыванне там на нашай тэрыторыі, там, Злучаных Штатах Амерыкі. Але чым занята чалавецтва? Спажывальніцтвам. Больш машын, лепшае адзенне, больш, і куды далей, да? Што далей? На сённяшні дзень поспех вымяраецца тым, што ты маеш. І дагэтуль не вымяраецца тым, што ты пакінеш пасля сябе? У чым сэнс усёй гэтай гонкі? Ты не забярэш з сабой, да, вось скончыцца гэты бег у адну там нейкую там цудоўную хвіліну. Дзеля чаго ўсё гэта было? Нідзе змагання за тое, каб зрабіць больш і лепш нечага, да, каб максімальна эфектыўна выкарыстаць гэты час свайго жыцця, каб зрабіць гэты свет хоць трошачку лепей, чым быў да цябе. А ўсё пакуль што вось па такім коле, і нават у тых краінах, якія быццам бы ужо вырваліся. Вось у вас ёсць усе магчымасці. Да, вы на асобным кантыненце, вам ніхто не пагражае. У вас такі патэнцыял інтэлектуальны, фінансавы, чалавечы. Давайце, пакажыце. І? Так, дакладна згодны з тым, што вы кажаце, толькі я дапаўняю. Пры гэтым вось гэта спажывацтва, я б назваў так. Ёсць такая кніжка, дарэчы, таксама амерыканскіх аўтараў,
Называется по-российски «Потреблятство. Болезнь, угрожающая миру». Її написали Граф, Ван і Нейлор. Вось, так, вельмі параю пазнаёміцца. «Потреблятство. Болезнь, угрожающая миру». Глядзіце, гэта кніжка пришла с Америки. Яна это сусветны бестселлер. Яна задае пытанні тыя, вось, пра которые мы гаворым, як эта філасофія дзейнічае ў той час, калі нехта не даядае альбо не мае вады чыстай, іншыя выкідваюць на сметнік там свае Apple, айфоны і так далей. Вось. З Амерыкі прыйшла. Там вось гэтай карпаратыўнай імперіі далі магчымасць напісаць і яшчэ аўтарам зарабіць грошы. Тая ж самая кніжка, про которую я говорил, «Исповедь экономического убийцы» по-российскому. До речі, написана яна Джоном Перкінсом. Джон Перкінс, ён быў сам ось працаваў у корпорации, консалтинговая компания, которая, можно сказать, становилась дарадцамі у краінах, якія патрэбна было захапіць. Таму я называў эту книжку «Исповедь экономического убийцы» киллером. И он был экономичным киллером, можно сказать, киллером целых краинов. Не только там особую корпорацию, а целых краинов. Раю вельмі почитать. Так вот, пришли эти все книжки, большесть эзотеричных книг, больших духовных книг, которые мы читаем, это пришли оттуда, из этой Америки. Я это про то я хочу сказать, что глядзіце, ёсць праблема, але як у савецкія часы стараліся заклейміць, так ачарніць уся Амерыку і ўсё, што адтуль зыходзіць, таксама і цяпер у некаторых краінах таксама прапаганда працуе. Это не значыць, што калі у людзей вельмі многих такое полярное мышление. Коли Америка как империалист, там все так дрянно. Дай Бог, так, хоть частка того, что там было некалі у нас, але мы выкарыстоўвалі его на добро наше, духовное, сапраўднае и усяго чалавецтва. А тое, что мы кажам про гэтай праблемы, ну, яшчэ раз хочу падкрэсліць, што тое, што мы бачым дрэннае, яно магло быць яшчэ горш. А наша задача палепшыць. Але калі мы будзем усё бачыць толькі у цёмных колерах выключна і толькі крытыкаваць і накапліваць негатыў, то мы самі пагаршаем сваю карму. Карма ўвогуле мае больш чым 100 відаў. На гэту тэму кніжку пішу. Класіфікацыя кармы ёсць 100 відаў кармы. І карма, которую мы робім сёння, это только адзін з тых 100 відаў кармы. Але наша асвета, наш духовны рост — гэта інструменты паляпшэння кармы не толькі нашай, але нашага роду, наших сем'яў, нашага роду, нашага народу, усяго чалавецтва. І прапаную менш крытыкаваць, але калі крытыкаваць, то прапаноўваць рашэнне. Я думала, что мы анализуем стан рэчаў, а не крытыкуем. Мы разглядали мінулы раз, мы гэтак же сама крытыкавалі і разглядалі уласную краіну. Гэтак же сама. Ні з якіх ні савецкіх, ні сацыялістычных падыходаў. Я б задаў пытанне да гэтага слова «уласную краіну». Потому что з пункту гледжання логікі рацыяналізма, такого цынічнага і крытычнага, это слово «уласная», яна ніяк не падыходзіць, потому что краіны у уласнасці у мяне ніколі не было. Магчыма, і ніколі не будзе. Таму мы маем тое, што маем, таму што людзі, якія выхадцы з гэтай краіны, не адчуваюць, што яна іх краіна. Да, таму, калі пачувалі нешта іншае, то не дапусцілі б яе цяперашняга стану.
Каб адчуваць, трэба мець. Ну, Адчува мы нарадзіліся і па нараджэнню мы яе маем. А вось што мы з гэтым робім, пытанне, гэта пытанне. іншая справа. Мы з вами мысляры, мы з вами да кожнага слова вельмі уважліва адносімся. Мець гэта тое, што вы ў кішэні маеце. Мець ці мы маем краіну, ці краіна мае нас. Тут вялікае пытанне. Ну, гэта Но таксама залежыць ад нас. вось, вось, Як мы вось. станемся, на што мы гатовы ўплываць. Вось на што людзі, мы як грамадства паўплывалі, то мы і маем, што ў выніку краіна мае нас не ў самым добрым сэнсе. Але ад гэтага нічога не мяняецца. Да, вы можаце мець аўтамабіль, і ён можа альбо ржавець, да, і там пад палячым сонцам, пад дажджамі, вы ім не выкарыстоўваеце яго, не абслугоўваеце і так далей, яно проста там ператворыцца ў ламачыну. Альбо вы можаце карыстацца, ездзіць, клапаціцца пра гэта, і гэты інструмент будзе працаваць на вас. Гэта ваш выбар. Выбар чалавека, што з гэтым рабіць. У 91-м годзе ў нашай краіне адбылася незалежнасць, што мы з гэтым зрабілі? Гэта вельмі вялікія тэмы асобныя. Ну так, таму вы проста перакідваліся, як бы мне такое поўнае адчуванне, што вы сёння выступаеце больш адвакатам злучаных станаў Амерыкі. Я, ведаеце, што Усё ўспрымаеце як нейкую крытыку, пры тым, што мы ж сказалі шмат таго, што пазітыўнага мы назіраем, да, ў развіцці. Справа ў тым, што тое, што мы крытыкуем, гэта бачыць і кожны. Але таму што чалавечы мозг так чалавечы пабудаваны, што ён больш здольны бачыць менавіта негатыў, крытыку для ўласных выжывання. Але на гэтым далёка не паедзеш. Па-першае, ты знізіш сваю энергетыку, ты будзеш менш сам рэсурсны, а наша задача шукаць лепшыя шляхі. Вось што Амерыку робіць такой моцнай. Нам трэба такімі быць. Другое, калі мы здабудзем моц, наша справа. Яшчэ вялікае пытанне, якімі мы станем, калі будзем такімі моцнымі. Бо, напрыклад, дайце звычайнаму чалавеку, там, мінчаніну ці варшавяніну там, на 10 000 даляраў больш грошай. Невядома, як ён з імі паступіць. Ну, мы просто скатываемся в некую такую бытовую размову. Мы ж не критикуем Америку. Мы аналізуем одну з краін з пункту гледжання варну, да, кіруючых варну і куди гэта рухаецца. Але, відавочна, што у вас ёсць нейкі свой імпэт да гэтай краіны. Можа быць, вы бачыце, лепшае, што гэта нейкая лепшае, што на сённяшні дзень існуе, а мой пункт гледжання толькі, што нават тое, што лепшае, што існуе, выглядае на сённяшні дзень вельмі сумна. Але добра, што гэта лепш існуе, разумееце, таму што ёсць на ўсходзе, пра которые мы пагаворым, іншыя прыклады. Як мы б не гаварылі, што там Амерыка такія агрэсары, такія захопнікі, такія імперыялісты, але нашу тэрыторыю ніколі яны не захоплівалі. А маглі б паспяхова гэта зрабіць, напрыклад. Але мы з Амерыкі атрымліваем тэхналогіямі, дзякуючы которым цяпер з вами размаўляем. Напрыклад, тая ж самая, прабачце, руская жанчына Блаватская, которая менавіта у Нью-Йорку заснавала тэасоўскае грамадства. У Нью-Йорку яна напісала свае цудоўныя кніжкі, которые некаторыя крытыкуюць, некаторыя не крытыкуюць, але напісала. І там з'явіліся вельмі шмат менавіта там. І да гэтага часу існуюць і дзейнічаюць і праектуюць гэты веданы ўвесь свет. Вельмі вялікая колькасць цудоўных людзей, арганізацый, адначасова
І тое, што вы кажаце, я не адмаўляюся гэтым, але вось гэты негатыў, пра который ён відавочны кожнаму. Я лічу, што на яго можна нават не засяроджваць увагу, але вось тое, што ёсць у Злучаных Штатах Амерыкі цудоўныя адукацыйныя тэхналогіі. І хочу сказаць, што у духоўным плане тое, што амерыканцаў называюць недухоўнымі, бездухоўнымі, но гэта таксама ну, не так. Только другая справа, як вядуць сябе гэтыя пачвары імперскія, карпаратыўныя. Вось тут канешне, краіна, якая змагла акумуляваць у сябе зараз такі патэнцыял, куды яна рухаецца і што чакаць усім нам і усяму чалавецтву. Вось, на гэтым не трэба ўжо сёння бегчы. Вось. Ну, такая у нас атрымалася вельмі сёння эмацыйная гутарка. Ну, я думаю, што ёсць над чым падумаць. добра. Усё ж такі, каб чалавецтва рухалася у больш нейкім пазітыўным рэчышчы. Ну, канешне, ад нас залежыць тое, што... Куды мы будзем рухацца самі? Ад нас залежыць тое, што, ад нас залежыць, ні больш, ні менш. Так. Значыць, цудоўна, Волечка, дзякую за размову, слухачы за ўвагу. І, значыць, наступнае спатканне размаўляем пра Кітай. Так, давайте пра Кітай. Добра. Добрага дня ўсім. Добрага дня, добрага тыдню. І тады да сустрэчы. Да выбачэння. Да выбачэння.